зайграе у гонар наступнага паслання калядная кампазіцыя, но ўсё ж таки мы павінны зрабіць маленькі перапынак у гэтым сэнсе і стылістычна зрабіць маленькі падарунак чалавеку, які сапраўды вельмі любіць музыку, радыё Сталіца і вельмі адданы усёй творчасці нашай радыёстанцыі. Раіса, у якой сёння дзень народзінаў, у сваю чаргу не дзеля сябе, но ўсё ж такі дзеля тых, хто з ёй разам адзначае дзень народзінаў, дасылае свае віншаванні Алачцы Рыжэвіч, Андрею Кашурка, таксама ўсім вяшуршчыкам, хто слухае радыё Сталіца не першы год, ведае, пра што размова, люблю, абдымаю і горача зычу ўсяго найлепшага. Я ўпэўнена, што наступная песня таксама будзе выдатным падарункам усім, хто падабае творчасць Гаріка Сукачова. Ну, а сэнс і як быццам бы тэкст гэтай кампазіцыі, калі вам падасца не вельмі падыходзіць да свята, гэта ўсё ж такі творчасць, і кожны бачыць тое, што жадае. Да. Там односторонний. Ты же видела прям МТС, вон он МТС. Ну он так и так себе разворачивается, да. Трамвай, смотри какой. Ну, с другого радио ты будешь слушать какое-то? А сам ты материшься, я слышала. Как сапожник. Как ты с Соней и с Варей когда сидел. Сказал. Не знаю откуда. А, нет, еще не это он сказал. Это не мое. Это явно не мое. Знаешь, я хотел бы здесь жить. Здесь очень спокойно. Прям в Минске? Да. Физичный факультет. А нам туда можно? По-моему, нет. Нам туда нельзя. А как туда люди попадают? Как-то они туда попадают. Вокзал. Вся жизнь вокруг вокзала. Ты не говори.